Усім прывітанне яшчэ раз, выбачаемся за невялічкую затрымку. Тэхнічны момант, тым не менш, бачыце, ўсё добра і мы пачынаем. І зараз с намі ў студыі эканамічны аглядальнік, аўтар і вядоўца праграмы Оптымум на канале Беларусы і рынок Андрей Маховскі. Прывітанне, Андрей. Вітаю. Ну что ж, давай пачнем с такой цікавай навіны. Я учора яшчэ звярнуў на яе увагу, але я думаю, что нам варта глыбей яе, так сказать, прааналізаваць, што ж там за такое адбываецца. Я про тое, что паводле, здаецца, інфармацыі там ці то Белстату, ці ввогуле как бы інфармацыі про тое, что апошнімі днямі значна зменшылася колькасць паставак беларускага паліва расійскім спажыўцам. Ну, здавалася б, можна парадавацца, расійскае войска менш атрымлівае, больш напружанасці на аўтазапраўках, ну і гэтак далей у расійскіх. Але насамрэч, што адбываецца? Вот з чаго гэта раптам рэжым как бы не ідзе, не карыстаецца магчымасцю злавіць капейку? Ну глядзі, як бы, ну тут ёсць гэта дадзеныя з расійскага боку, там про тое, што зменшыліся пастаўкі па чыгунцы. Там яны сапраўды зменшыліся, там толькі 20 000 тонн бензіну было пастаўлена за, здаецца, амаль што 20 дзён. Як бы гэта, калі глядзець на звычайныя пастаўкі Беларусі бензіна ў Расію, да, то гэта норма, гэта нават вышэй, чым звычайна мы прадаем у Расіі. Але калі параўноўваць там з тым, што было 2 апошніх месяцы, то гэта так, гэта, ну, вельмі вялікае такое падзенне, але толькі калі параўноўваць з гэтымі двумя вось гэтымі месяцамі, таму што сітуацыя, у якой Беларусь прадае шмат, наогул прадае бензін у Расію, яна незвычайная. У звычайнай сітуацыі Беларусь не прадае бензін у Расію. Як бы з расійскага боку вось крыніцы кажуць, што гэта звязана з тым, што расійскія кампаніі спадзяваліся на стабілізацыю вось сітуацыі на сваім паліўным рынку. Ну, бо, ну, я не ведаю, гэта, конечно, прадмет для аддзельнага даследавання, дзе яны там убачылі гэтую стабілізацыю, але, ну, сапраўды мы бачылі, што напрыканцы мінулага месяца там удары украінскія зменшыліся крыху па расійскіх НПЗ, то бок не то, каб іх зусім не было, да, але ўсё ж такі іх было меней. Вось, і як бы, ну, і як бы ў Расіі, ну, вось гэтыя бензінавы дэфіцыт, ён нікуды не дзеўся, праблемы з палівам яны нікуды не дзеліся, але вось гэтыя праявы гэтага бензінавага дэфіцыту яны схаваліся, яны не былі такія заўважныя. Вось, і расійскія кампаніі, ну гэта згодна з крыніцамі, з расійскімі крыніцамі, расійскія кампаніі пачалі менш купляць бензіна ў Беларусі, ну, спадзяючыся на тое, што як бы ўсё прыйдзе ў норму і як бы ўсё далей будзе лепей. Ну, як мы ведаем, лепей не было далей. Было вось таму, што толькі за вось на пастану на 10 жніўня там дакладна, тое, што дакладна вядома, выйшлі, перасталі працаваць аж 4 заводы. Там яны ў асноўным невялікія, але ўсё ж такі гэта 10% расійскіх бензінавых магутнасцяў, да? Вось, то бок добра не было, здаецца, будзе значна горш. Вось, чаму яны маглі не купляць, чаму яны маглі вырашыць не купляць менш беларускага бензіну? Ну, ўсё ж такі беларускі бензін, ён даражэйшы, чым расійскі. Таму, як бы, ну, ім, ну, выгадней купляць ўсё ж такі свой бензін, чым купляць бензін у Беларусі. Ну, але вось гэтыя дадзеныя, пра якія мы кажам, таксама трэба ўлічваць, што гэта дадзеныя, гэта на 12 жніўня. Ну, то бок гэта на тыдзень таму. Што там было? А вось удары былі яны з 1 па 10. Што там будзе далей? Што было, насамрэч, што было далей? Мы пакуль што не ведаем, таму што статыстыкі яшчэ пакуль што няма. Але, можа быць, і сапраўды, да, ёсць праблемы з нафтаперапрацоўчымі заводамі ў Расіі. Працягваюцца, можа быць, не так актыўна, як у папярэднія там месяцы, але удары таксама па НПЗ дронамі Мадзяра. Але можа ўсё ж таки бензін у Расіі ёсць? Ну, у сэнсе, з'явіўся, давезлі, напрыклад, там нарэшце там з Індыі, там ці яшчэ адкуль? Ой, слухай, ну, конечно, з гэтым індыйскім бензінам гэта просто анекдот нейкі. Ну, я просто на гэтую гісторыю гляжу, не магу нарадавацца, таму што, ну, ведаеш, гэта тое, што вам трэба ведаць пра стратэгічнае
планавання ось у расійскіх уладаў, да? Яны куплялі у Індыі бензін, да? Яны привезлі гэты бензін, ён месяц ехаў, ну тому что гэта ж не блізкі шлях, ён месяц ехаў, ён даплыў до Мурманску, і зараз 5 жніўня гэты танкер, вось першы, які прыплыў, ён стаіць у Мурманску, не можа разгрузіцца, тому что ніхто не хоча купляць гэты бензін, які прыплыў з Індыі, тому что ён аказаўся даражэйшы, чым расійскі ў 2 разы. А калі вы куплялі, вы не ведаете, як бы, ось той намёк, што яму трэба праплысці 20 000 кіламетраў, ён як бы вам нічога не казаў, вы не здагадваліся, што ён будзе даражэйшы, чым бензін у Расіі, да? Ну, як бы, у Індыі, в прынцыпе, крыху даражэйшы бензін, чым у Расіі, але, ну, яшчэ 20 000 кіламетраў, да? Як бы, ну, я лічыў, калі яны вось гэта, ну, вось пра гэта дамаўляліся, я лічыў, што там, ну, такая вельмі простая схема, што вось гэтым імпарцёрам, ну, і, дарэчы, казалі расійскія гэтыя, ну, міністры, што так будзе, гэтым расійскім імпарцёрам будуць просто даплачваць з расійскага бюджэту, ну, як бы плаціць кампенсацыю, каб яны прадавалі бензін па расійскім коштам. Але атрымоўваецца не, але атрымоўваецца пра гэта наогул ніхто не падумаў. То бок вы привезлі бензін, а цяпер вы не ведаеце, куды яго ўзяваць. Ну, то бок правы нашыя каментатары, бензін у Расіі ёсць. Толькі яго ніхто не хоча браць. Ніхто не хоча браць. Не, ну там насамрэч, калі казаць, то там такія аб'ёмы, яны вельмі незначныя, гэта просто амаль нішто, там здаецца 30 ці 40 тысяч тонн, это, ну, якая-то маленькая доля ад сутачнага спажывання бензіну ў Расіі. Але, ну, просто гэта гісторыя, ведаеш, ну, просто пра стратэгічнае планаванне, да? Мы не дагадаліся, што ён будзе даражэйшы. Ой, а што нарабілася? А ён даражэйшы. Да, слухай, ну а можа быць іншыя шляхі магчымыя вырашэння гэтага пытання, ну я не ведаю, там пастаўляюць, як працавалі зараз, ці там планавалася, што будуць працаваць тыя беларускія НПЗ, што будзе пастаўляцца расійскі бензін, яны працуюць проста як перапрацоўшчыкі, атрымліваюць плату за тое, што яны былі перапрацоўшчыкамі, і бензін пастаўляецца ў Расію. По такой же схеме працаваць, ну я не ведаю, там з Кітаем, я не ведаю, з Азербайджанам. Ну, у Азербайджана няма столькі магутнасцяў. Ну, я умоўна кажу, там суседнімі... Тут трэба глядзець не умоўна, тут трэба глядзець канкрэтна. Трэба глядзець, у каго ёсць магутнасці для перапрацоўкі. У Азербайджана няма такіх магутнасцяў для перапрацоўкі. Ні ў якіх суседніх краінах няма такіх магутнасцяў для перапрацоўкі. Так, такія магутнасці для перапрацоўкі ёсць у Кітаі, але яму патрэбна самому вось гэты увесь бензін. Таму ён не можа гэта пастаўляць у Расію. Па-першае, па-другое, а на халеры яму гэта рабіць. Ну, то бок гэта не вельмі выгадная схема. То бок калі б у цябе былі свабодныя там НПЗ, якія стаяць, прастойваюць, потому что у іх там я не ведаю, нема ў іх патрэбы, іншыя задавольваюць патрэбы рынка, вот просто стаяць і ўсё, а тут на табе, ну, привезлі бензін, папрацуй, ну, так, это не вельмі выгадна, это, ну, гэта давальчыцкія схемы, яны не вельмі выгадныя. Беларусь так гэта рабіла, тому што Беларусь атрымоўвае расійскую нафту на ільготных ільготных умовах, да? І, ну, як бы Беларусі цяжка адмовіць, калі яе папросяць. Вось, гэта не вельмі выгадна, як бы, ну, можна зарабіць больш, калі ты прадаеш, гэта па-першае. А таму трэба, ну, трэба глядзець канкрэтна, трэба, ну, як бы, умоўна тут не атрымоўваецца, таму што, ну, вось у Індыі, так, у Індыі ёсць магутнасці, каб там перапрацоўваць бензін, адпраўляць у Расію. Але, ну, як бы весці 20 000 кіламетраў, гэта, ну, да халеры, далёка, доўгі шлях, і ён будзе занадта дарагі. Гэты бензін, як мы бачым, ён і ёсць занадта дарагі, ён у 2 разы даражэйшы, чым бензін у Расіі. Я мяркую, што яны нешта зробяць, што, ну, хутчэй за ўсё яны будуць даплачваць з расійскага бюджэту гэтую кампенсацыю, і ўсё ж такі вось будуць гэта рабіць, таму што, ну, слухай, калі у вас такі дэфіцыт, то трэба з гэтым нешта рабіць. Але імпорт бензіну не вырашыць праблемы расійскія глобальна, калі украінскія удары будуць працягвацца, і калі яны будуць становіцца ўсё, і будзе становіцца больш і больш, а яно так і ёсць, як мы бачым. Вось, ну і тут, ну, беларускі НПЗ просто не ў стане задаволіць, мы гэта абмяркоўвалі, што Беларусь там можа, вось, 200 000 тонн, якія пастаўляла, гэта было просто, гэта было нават вышэй за беларускія магчымасці крышачку. Ну, бо хутчэй за ўсё ёсць нейкія яшчэ запасы, таму, ну, як мы можам адзін месяц можам крыху болей пастаўляць, але, ну, далей уже не можем более поставлять, тым больш, что тут... Вот про это мы зараз поговорим. То бок, мы подыходим до того, что
Хай сабе гэта можа быць на фоне агульнай сітуацыі ў Росіі і не выратавальнае кола, але таксама гэта бензін беларускі Росіі патрэбны. І на гэтым фоне ты звяртаеш увагу учора, калі мы з табой абмяркоўвалі тэмы, на візіт расійскага намесніка міністра энергетыкі ў Беларусь. А на наступны дзень мы чытаем навіну пра тое, што наваполацкі НПЗ «Нафтан» у хуткім часе, у верасні, здаецца, закрываецца на планавы ремонт. Да. Супадзенне? Слухай, я такі чалавек, што я не хочу спекуляваць, але ж буду. Глядзі, ну гэта цікава вельмі. Насамрэч, гэты ремонт «Нафтана» гэта цікавая гісторыя. Як бы мы не ведаем, што там будуць рамантаваць гэтым разам, там, ну, як бы яны не аб'яўлялі. Ну, але калі ён закрываецца, то гэта значыць, што нешта такое, ну, досыць важнае рамантуюць, да? І вось «Нафтан» некалькі гадоў, ну, некалькі, ўжо больш за 10 гадоў, як перайшоў на такі 3-гадовы цыкл ремонтаў. То бок раней было кожныя 2 гады патрэбна рабіць вось гэты планавы ремонт галоўных установак. Зараз ён перайшоў там, ну, як бы мадэрнізацыя, усе справы, перайшоў на 3-гадовы цыкл. Але, што цікава, апошні ремонт на «Нафтане» быў з 15 жніўня по 15 верасня 2025 году, то бок літаральна год таму. Рамантавалася тады вось такая важная установка рэформінгу, «Рэформінг 5», гэта адна з, ну, не буду гэтымі дэталямі, карацей, гэта вельмі важная установка, якая вырабляе якраз вось гэты бензін, там, АІ-95, ну, вось гэты такі продвинуты бензин, які там все карыстаемся. Вось, яе рамантавалі год таму. Дык, а што такое здарылася, што раптоўна, да, што вось пры 3-гадзічным цыкле наш «Нафтан» зноў становіцца на планавы ремонт, а што яго там зламалася за гэты год? Не павінна, здаецца, было. Слухай, ну, калі мы кажам, я зараз таксама, як ты кажаш, спекулюю, мы з табой 2 спекулянты тут зараз такія. Калі ты кажаш, што ремонт быў год таму, у жніўні 25-го года, это той час, калі ўжо не 1 год дзейнічалі санкцыі у дачыненні да Беларусі. Это той час, калі пастаўкі заходняга абсталявання, ну, былі вельмі моцна абмежаваны. Паставілі якую-нибудь кітайскую хрень замест нармальнай еўрапейскай дэталі, ну і маем, што маем. Не, тады б мы мелі не планавы ремонт, а тут гаворка ідзе менавіта пра планавы. Ну, як бы там, ну, як бы ёсць цыкл, да? Ні адно НПЗ не можа працаваць вось без гэтых ремонтаў, яны называюцца планава-прафілактычныя. Іх патрэбна рабіць, там рэгулярнасць гэта залежыць ад стану завода, там, ну, вось, як я казаў, было раней на «Нафтане» раз у 2 гады, зараз раз у 3 гады, але іх патрэбна рабіць усё роўна. Як бы гэта не то, што гэта не значыць, што там нешта зламалася. Гэта значыць проста, што яго робіць, каб яно не зламалася. Ну, там трэба ачышчаць гэтыя вось установкі, таму што там же, ну, гэта ж нафта, ну, там набіраецца ўсякай халеры, якая там, ну, перашкаджае нармальнай працы. Вось, таму, ну, вось, як бы, гэта не значыць, што ён такі, ну, што нешта зламалася. Калі б зламалася, гэта быў бы не планавы ремонт, а гэта менавіта планавы ремонт. У планавага ремонту на НПЗ ёсць, ну, такія, як бы, ну, я не ведаю, протакол такі, так, можна так казаць. Ён доўжыцца дзесьці звычайна да 30 дзён. Ну, я кажу па беларускіх НПЗ. Вось, ну, на іншых таксама доўжыцца 10-30 дзён, там можна крыху зменшыць, але не шмат, ну, 25 дзён, але можа быць і 35, але, ну, вось гэта такі срок. Ну, таму што гэта тэхналагічны цыкл, да? Таму гэта гаворка не пра тое, што нешта зламалася, гэта гаворка пра тое, што, ну, вось яго паставілі на плану ремонт. Не, я ж не кажу, што беларускім уладам шкада свайго бензіну Расіі. Я мог бы сказаць, што беларускім уладам шкада сваіх заводаў, бо, ну, добрыя ж заводы, шкада будзе, калі нешта прыляціць, да? Але нават і гэтага не скажу. Я просто кажу, што, ну, цікавае супадзенне, ведаеш? Вось тут у Расіі бензінавы крызіс, у расійскія, дарэчы, там прынята рашэнне, што не будзе гэтых планавых ремонтаў бліжэйшым часам на расійскіх НПЗ, а беларускі «Нафтан», ну, кажа, не, окей, там, мы вам з усёй душой нашага бензіну бадлелі, але, ну, што рабіць? Ну, у нас тут планавы ремонт. Ну, а як так склалася яно, што вось планава.
Ну і трошечку канспіралогіі дадай лыжачку сюды что не слухай некай я толькі звяртаю Ну а что это можа быть толькі звяртаю увагу. Ну вот, до прикладу, гляди, нам тут пишут: ознакомьтесь с перестройкой оборудования при переходе работы, к примеру, с венесуэльской на российскую нефть или любую другую. Нет, мы, конечно, можем ознакомиться, але никто не переходил ни на якую нафту. Кто-то там апошние годы там некую иншую апроч российской нафты. Апошние годы у нас только российская нафта была, там, ну так, конечно, там трэба, там ёсць праблемы з тым, што ты перапрацоўваеш розную нафту, як бы так, з гэтым ёсць праблемы, але ну асабліва венесуэльская, там яна цяжэйшая нафта, яна хутчэй выводзіць, яна ну больш дрэнная для вось абсталявання, да? Але ну ніхто не пераходзіў ні на якую нафту, мы толькі расійскую апошнім часам перапрацоўваем. Таму не, гэта дакладна не тая гісторыя, гэта дакладна гісторыя толькі тое, што вось год назад у нас быў на нафтане быў вялікі рамонт, яны рамантавалі адну з галоўных устаноў, гэта не галоўная установка, як бы там ёсць галоўная установка, яна так і называецца галоўная установка, але вось гэта вось установка Reforming 5, яна адна з ключавых. Ну без яе як бы ты не зможаш выпрацоўваць вось гэты 95-й бензін, да? І завод ён прыпыняў сваю працу. І вось зараз зноў завод прыпыняе сваю працу. І тым разам гэта таксама было не то, што нешта зламалася, гэта таксама быў планавы ремонт. Таму ну я не ведаю, якая канспіралогія. Мне было сваіх заводаў, напрыклад, шкада, ведаеш. Вось зараз жа у расійскія заводы яны чаму у іх чаму не бывае планавых ремонтаў? Таму што ў іх ёсць графік у непланавых ремонтаў, а графік непланавых ремонтаў ім хто даводзіць? Ім яго даводзіць ВСУ. Ну, можа, не хацелася, каб і нашим заводам даводзілі графік непланавых ремонтаў з боку ВСУ. Не, ну гэта жарт, але просто такое цікавае супадзенне. Ну, вось яшчэ ёсць яшчэ один каментар у стылі Лукашенко самы гарантированы гарант Конституцыі і незалежнасці Беларусі. Гэта дзіўна толькі для прымітываў, якія лічаць, што Лука прарасійскі і робіць все, каб Расіі дагадзіць, а гэта не так. Лука пра лукашэнкаўскі і Расею з задавальненнем кідаў і працягвае гэта рабіць. То бок гэта кідок Расію зараз вот. Слухай, то, што Лукашенко ўсіх кідае, так гэта, тут я і спрачацца не буду. Ён усіх кідае, як бы і Расею кідаў неаднойчы, і яшчэ кіне, і калі як толькі ёсць такая магчымасць каго-небудзь кінуць, то ён кіне, тут ніякіх пытанняў няма. Вось. Не, я не ведаю, насамрэч, ну, я ж казаў, што не хачу спекуляваць, але ж спекулюю, да? Я не ведаю, насамрэч, чым гэта звязана, але мне просто цікава, што, ну, вось, ёсць 3-гадовы цыкл, і быў рамонт, які быў год таму. І вось зараз мы зноў, прычым мы вось на гэты рамонт пераходзім у разгар расійскага бензінавага крызісу. Нават калі там, ну, то бок мы год назад быў рамонт такі вялікі, да? Нават калі б у нас, ну, вось там, ну, маглі б крышачку ужацца, ведаеш, ну, там, крышачку пазней аднесці гэты рамонт. Ну, то бок, калі рамонт быў год таму, то гэта значыць, што, ну, няма такой патрэбы рабіць гэта вось зараз, вось менавіта зараз, асабліва зараз, калі у верасні там, ну, у Расіі чакаецца, што будзе значна горш сітуацыя з бензінам, чым яна ёсць цяпер. Давай, да. А з іншага боку, ведаеш, ось я подумаў, у Расіі яна увесь час будзе становіцца ўсё горш і горш. Што нам свой завод за гэтага не рамантаваць, так? Ну, що там зараз? Вот взять і у 4 смены працаваць і за 2 гады яго, так сказать, збіёдаваць гэты завод, каб толькі вот этим русским дагадзіць. Там же лепей-то становіцца не будзе. Ну, конечно, будзе потихонечку працаваць на кішэню. Так, тэму, тут я чытаў каментар, оказывается, я перекручиваю. Я не казаў, что ён гарант, а я і не казаў, что это ты казаў, что ён гарант. Я казаў, что это у стылі таким зроблена, так что давай не перекручивай, Віктор К. Давай звернемся до тэмы долараў. Тэма, якую вельмі не любяць эксперты, эканамісты па эканоміцы у нас тут абмяркоўваць, і сводзілася ўсё да таго, што ну што там звяртаць увагу? Ну, рынкавая сітуацыя, долар, сёння ён троху даражэй, заўтра троху танней, вот гэтае ваганне туды-сюды, звычайная з'ява. Але
мы бачым, што долар, як это кажуць, перакрочыў нейкую псіхалагічную мяжу 3 рублі і ўжо трымаецца на гэтай планке некалькі дзён. Ну, 2 дні. Ну, пратрымаецца, глядзіш на 4-й дзень ізноўку там будзе 2,98. Ці ўсё ж таки не ўсё так проста? Ну, глядзі, тое, што ён перакрочыў гэтую мяжу, у гэтым няма нічога дзіўнага, ён да гэтай мяжы ішоў, як бы, а перакрочыў ён таму, што ну, каб зразумець, што будзе, як будзе далей, да, трэба зразумець, за чаго гэта здарылася. Гэта здарылася, як, ну, уже казалі, там, што у нас 60% валютнай карзіны нацыянальнага банку гэта расійскі рубель, і таму, калі расійскі рубель падае, то і беларускі рубель абсалютна натуральна таксама да долара таксама падае, да, да расійскага рубля ўмацоўваецца. Вось, як бы, ну, гэта абсалютна натуральная з'ява, і расійскі рубель зараз падае. Вось там быў на панядзелак, здаецца, 85,5 долар быў у Расіі по 85,5 рублёў. Вось таму як бы абсалютна натуральна, што з беларускім рублём таксама гэта адбываецца. Але як бы ёсць ну, ўсё ж таки 60% нашай валютнай карзіны гэта расійскі рубель, а не 100% нашай валютнай карзіны гэта расійскі рубель. Таму гэта не зусім такія зеркальныя, ну, не ведаю, рухі адбываюцца там з нашым рублём, то бок ён слабее крыху, ну, больш павольны, чым расійскі рубель, да? Вось. І як бы, ну, прычына ў тым, што у прынцыпе зараз такіх унутраных прычынаў для таго, каб беларускі рубель таннеў, іх асабліва няма. Ну, то бок у нас ёсць станоўчае сальда на ўнутраным валютным рынку, таму што у нас насельніцтва прадае валюты, гэта менавіта насельніцтва прадае валюты больш, чым яе купляе. Як бы адкуль гэтая валюта, гэта аддзельнае пытанне, як бы, вось, але, ну, гэта факт. Таму у нас такіх унутраных прычынаў няма для таго, каб беларускі рубель там ён слабеў. Але вось гэта знешняя прычына, яна пераважвае ўсё астатняе, ну, таму што у нас яшчэ і 2/3 нашага экспорту на Расію прыходзіцца. Таму калі беларускі рубель будзе занадта моцны у адносінах да расійскага, то просто, ну, нашыя тавары на расійскім рынку будуць занадта дарагія, і як бы яны і так не вельмі добра там на гэтым расійскім рынку ўжо продаюцца. Вось. Як бы таму і паколькі, і цяпер ось да таго, што будзе, і паколькі прагнозы па расійскаму рублю такія, што ён будзе слабець і далей, што гэта можа быць да 100 рублёў за долар да канца гэтага года, то гэта азначае, што і беларускі рубель ён таксама будзе слабець. Ён будзе слабець зноў жа не зеркальны, ён будзе слабець, ну, там больш паволі, можа з нейкімі хістаннямі там у той бок ці ў іншы бок, але гэта значыць, што да канца году ён будзе слабець, і, ну, калі ў Расіі там долар будзе 100 рублёў, то гэта значыць, што у Беларусі долар будзе, ну, прыкладна 3,30, 3,50, недзе так, ну, хутчэй 3,30 ўсё ж такі. Вось. То бок гэтага, што, ну, адкоціцца потым назад і будзе ізноўку вось гэта ўсё ваганне дзесьці там на мяжы 3 не прадбачыш. Ну, глядзі, калі, ну, зноў жа, гэта не ад нас залежыць, да? Гэта залежыць ад расійскага рубля. А ну, гэта яшчэ, дарэчы, залежыць ад долара, яшчэ з доларам можа што-небудзь здарыцца, да? Як мы ведаем. Яно, так ну, само... нічога, зараз Трамп далучыць армузскую пратоку да ЗША, і ўсё. Як Трамп будзе далучаць армузскую пратоку, то, ведаеш, магчыма, з доларам, што трэба яшчэ долар улічваць, што з доларам будзе. Вось, але, ну, калі з доларам нічога не здарыцца, то, ну, такія прагнозы па расійскаму рублю, як я казаў, што ён будзе слабець, ну, просто там ситуация в России таксама такая, что России таксама не патрэбен моцны рубель. Моцны рубель забівае расійскі экспорт, моцны рубель забівае экспорт расійскай нафты, моцны рубель не дае зарабляць расійскаму бюджэту. А ў расійскім бюджэце зараз уже 6,5 трыльёнаў расійскіх рублёў дэфіцыт. Гэта, ну, гэта вельмі шмат. То бок гэта прям вельмі шмат. Гэта болей, чым было ў мінулым годзе, прычым уже так, ну, заўважна болей, чым было ў мінулым годзе. І да канца года будзе яшчэ болей. І, ну, як бы вось паслабленне рубля для Расіі, гэта, ну, магчымасць крышачку вось гэты дэфіцыт бюджэту, яго, ну, я не скажу, што пазбавіцца наогул, але, ну, як бы зрабіць яго меней адчувальным.
бо зараз, ну, як бы яшчэ ў мінулым годзе там Расія фінансавала дэфіцыт бюджэту за кошт таго, што яна брала у доўг у расійскіх банкаў. Але зараз расійскія банкі ўжо не даюць у Расіі ў доўг. Расія, вось, яны перасталі прадаваць, Мінфін расійскі перастаў прадаваць гэтыя аблігацыі федэральнага займу, таму што іх ніхто не купляе. То бок, ну, фінансаваць-то няма чым гэты дэфіцыт. І, ну, калі вы аслабляеце рубель, то, ну, як бы вы получаеце валюту, да, потым гэту валюту прадаеце, рублёў вы будзеце атрымоўваць болей, і гэтыя рублі пойдуць у ваш бюджэт, і як бы вось дэфіцыт будзе крыху менш. Таму асноўны такі прагноз по расійскаму рублю, што ён будзе слабець до конца гэтага году. Там пытанне, наколькі ён будзе слабець, бо там называліся лічбы і 95, і 100, і больш за 110, ну, але што ён будзе слабець. І гэта значыць, што і беларускі рубель таксама будзе слабець. Ну, але гэта не значыць, што будзе там абвал курса беларускага рубля, то бок хутчэй за ўсё, як бы, ну, калі не здарыцца нічога дрэннага, зноў жа, абвал беларускага рубля не будзе, таму што у беларускага Нацбанку ёсць рэзервы. Яны не такія вялікія, як Нацбанк усім распавядае, бо там ліквідных рэзерваў, менавіта валюты там усяго на 6 трыльёнаў долараў, але гэта хопіць, каб не дапусціць, ну, такога рэзкага абвалу рубля там у адзін момант, да. Ну, в конце концов, можна і не грашыма, можна і якімі-небудзь іншымі метадамі там не дапусціць гэтага абвалу рубля. Таму я думаю, што абвалу вось такога рубля не будзе. Ну, а галоўная прычына тут, што нічого не будзе абвалу рубля, гэта тое, што у нас рынкавае ўсё ж такі курсаўтварэнне, і як бы абвал ён ж здараецца, калі вы доўга трымаеце, а потым у вас сілы кончыліся, адпусцілі, ён упаў. Вось, таму, ну, я не думаю, што будзе абвал рубля, але будзе такое паволі, такое зніжэнне, паслабленне беларускага рубля менавіта да долару. Ну, вось акурат-такі з гэтай нагоды наши каментатары пишут, что доллар 3,3 у параўнанні з тым, чым скончылася праўленне Нацбанкам Прокоповичем, ну, это ерунда. Не, гэта ерунда, так, я згодзен, что там 3,3, 3,5, то бок калі нічога не здарыцца дрэннага такога, нечаканага, калі нічога не здарыцца з расійскай эканомікай в першую чаргу, то, ну, там, то 3,5 гэта такія, 3,5 гэта такі вось... Ну, вот ўсё ж таки завязана на тое, што калі ў расійскай эканоміцы, калі з расійскім бюджэтам, калі з расійскім рублём нічога не здарыцца, то і ў Беларусі больш-менш будзе нармальна. А што чакае ўсё ж таки? Якія прагнозы па эканамічнай сітуацыі ў Расіі? Ой, слухай, ну ёсць зусім апакаліптычныя прагнозы па эканамічнай сітуацыі ў Расіі. Не хацеў бы спекуляваць, але ж буду. Ну, глядзі, прагнозы па эканамічнай сітуацыі ў Расіі для расійскай эканомікі вельмі нядобрыя, да? І мы вось, ну, вось недавно была такая гісторыя, калі уволілі з гэтага расійскага знешэканомбанку галоўнага эканаміста Клепача. Гэта, ну, гэта такі, ну, вельмі такі круты эканаміст, ён калісьці працаваў, быў, здаецца, намеснікам міністра эканомікі ці намеснікам міністра фінансаў, а можа і тым, я не памятаю. Вось, а звольнілі яго за тое, што яшчэ ў траўні гэтага году, выступаючы на канферэнцыі, там такія ёсць нікіцкія чытанні, ён сказаў пра тое, што расійская эканоміка, што Расія прайграе эканамічную канкурэнцыю ў краіне, што расійская эканоміка не вытрымае вось гэтую, ну, вось такое, як бы, вось, ну, не вытрымлівае гэтую вайну, што украінская эканоміка яе вытрымлівае лепей, таму што ў украінскай эканомікі ёсць рэсурсы яшчэ і заходнія, а ў Расіі гэтых рэсурсаў няма. Ён там шмат чаго яшчэ нагаварыў, ён там прыгадаў рэвалюцыю 1917 году, ён прыгадаў развал Савецкага Саюзу 91 году, ён сказаў, што ён спадзяецца, не, што ён верыць, што не будзе развалу Расіі, але што будзе вялікі, але думаю, што будзе амаль непазбежны вялікі сацыяльны крызіс. Вось, гэта ўсё ён казаў на гэтай канферэнцыі. Чаму яго звольнілі толькі зараз? Таму што, ну, гэта навуковая канферэнцыя, і іх матэрыялы, яны публікуюцца з затрымкай, ну, як бы, і іх апублікавалі вось толькі там на мінулым тыдні,
ну, людзі іх убачылі, што ён там казаў, і як бы людзі ўбачылі, гэта ўсё выйшла ў прэсу, гэта там з'явілася там і сям, і вось там была гісторыя, значит, патэлефанавалі кіраўніку банка, сказалі, што яго трэба, што Клепача трэба звольніць. А самае галоўнае, што самае цікавае, што ну, ён гэтыя прагнозы, там шмат якія прагнозы рабіў яшчэ ў траўні, да? Калі вось шмат чаго яшчэ не было. І вось гэта і як бы за гэтыя 3 месяцы мы бачым, што яго прагнозы тыя, яны былі яшчэ аптымістычныя, бо ўсё ідзе по горшаму трэку, чым той, пра які ён казаў на ось у траўні месяцы. Ну таму гэта дадатковая прычына, чаму яго звольняць. Вось і таму ну і таму калі вось афіцыйныя эканамісты, да, з дзяржаўнага банку кажуць пра сацыяльны крызіс, кажуць, што яны спадзяюцца, што Расія не разваліцца, да? Ну ведаеш гэта, калі ты кажаш, я спадзяюся, Расія не разваліцца, да? Ну гэта моцна сказана, да? Ну то бок асабліва з боку дзяржаўнага эканаміста. Калі вось гэтыя эканамісты выступаюць такімі прагнозамі, то ну што казаць пра ўсіх астатніх? Таму што ну мы бачым, што ў расійскай эканоміцы зараз, ну Wildberries, да, это тое, што мы ведаем, НПЗ, тое, што мы бачым, да, это вось дэфіцыт, гэта бензінавы дэфіцыт, які ўплывае літаральна на ўсё. Але не толькі гэта, то ёсць тое, што мы не так бачым. Там вялікі крызіс у будаўніцтве, там падзенне на 7,5, здаецца, было процентаў. Там кватэры не прадаюцца, там вось гэтыя кампаніі, якія... Ну, правильно, таму што яны паехалі ў Беларусь скупляць кватэры. Кампаніі, якія вось гэтыя будаўнічыя, там шмат, яны у предбанкротным стане знаходзяцца. Там нават дрэнны стан, там нават ваеннай эканоміцы, там рэнтабельнасць, здаецца, крыху болей за 2%. А гэта, ну, вайна ідзе. Ну, слухайце, вы павінны зарабляць там у 4 кішэні гэтыя грошы, але не зарабляюць. І нават вось гэта ваенная частка эканомікі жаліцца на тое, што як бы, ну, грошай не хапае. Да, там вялікія праблемы ў сельскай гаспадарцы, і там зараз, ну там яшчэ і засуха была у некаторых рэгіёнах, і там зараз вось гэтыя сяляне кажуць, што ну, яны не могуць сабраць ураджай, але і ці яны сабяруць ураджай, але з-за гэтых коштаў на бензін не ведаюць, колькі гэта будзе каштаваць, да, тое, што яны збяруць. Вось, і там кажуць, што ну вы зараз у вас дэфіцыт бензіну, а потым у вас будзе дэфіцыт каўбасы, напрыклад, да? Таму, ну, як бы прагнозы па расійскай эканоміцы, яны дрэнныя для расійскай эканомікі. Слухай, просто ўдакладненне. Шмат так кажуць, што фактычна шмат якія прадпрыемствы уратавалі расійскія ваенныя заказы, што зараз вот і эканоміка как бы таксама ажывілася, беларуская маю на ўвазе, дзякуючы таму, што працуе на расійскае ВПК, на расійскае войска, там больш за 500 прадпрыемстваў, казалі Белполы. Так што, не так усё? Слухай, ну яны працуюць, ну па-першае, ты кажаш зараз пра рэальнасць там 23-го, 24-го гадоў. Ужо ў 25-м... Ну так вайна ідзе, спадзявалі, што будуць, як ты кажаш, у 4 кішэні. Ну, і на... Так, але ну, гэта, ну, як бы ваенная эканоміка, яна як бы вычарпальная, да? Яна дае моцны імпульс на пачатку, калі у вас ідуць ваенныя заказы, там усё гэта, яна дае моцны імпульс, там шмат грошай, эканамічны рост, там прамысловасць расце, ўсё такое. Але вось ваенная эканоміка, яна не стварае дабаўленай вартасці. Ну, то бок снарад паляцеў, узарваўся, а і ўсё. І вся ваша праца скончылася на гэтым, да? Як бы там танк паехаў, яго падбілі, зноў ўсё. Ён нічога не прыносіць у эканоміку болей. Як бы, калі вы, там, не ведаю, калі вы пабудавалі станок, то на гэтым станку вы, там, не ведаю, вытачылі некія дэталі для матору, потым сабралі гэты мотор. А ад снарада ніякай пользы няма эканоміцы. Таму яна вычарпальная. Яна дзейнічае, ну, гэта было, там, у 14-м годзе гэта таксама было так, да, там 14-15 год, вялікі рост эканамічны, ўсё было класна, але потым здарыўся 16 і 17 год пасля гэтага, таму што вы нічога карыснага не робіце, а тут вайна ўжо, яна ж доўжыцца ўжо болей, як бы таму вось гэтыя магчымасці, вось гэтыя ўсе магчымасці з гэтай ваеннай эканомікі, яны вычарпваюцца.
як бы яно доўга дожылася таму што ў Расія як мы бачым зараз рыхтавалася да гэтай вайны, ну я не ведаю, году з 2008, напрыклад, да, і у яе былі вельмі вялікія рэзервы, але ну все, гэтыя рэзервы скончыліся, там гэтых рэзерваў засталося зараз палова ад бюджэтнага дэфіцыту, а больш няма, а было вельмі шмат, но за кошт гэтых рэзерваў расійская эканоміка трымалася доўгі час, тому што яны рыхтаваліся да гэтай вайны, ну не скажу што дзесяцігоддзямі, ну слухай, ну выходзіць 1,5 десятка гадоў. Слухай, ўсё ж такі глядзі, с аднаго боку мы вот кажам пра праблемы России, пра залежнасць Беларусі ад России, тых працэсаў, што там адбываюцца, але ну бітву за ўражай, дзякуючы вот неусыпнаму надзору з боку Лукашэнкі выигрываюць, он мільёны тонн збіраюць, усё будзе нормально, нягледзячы на санкцыі прадпрыемствы працуюць, нягледзячы не на ўсё, як тут пишуць, у магазинах усё ёсць і гэтак далей, ну то бок нічога не пасыпалася, заробкі людзі атрымліваюць, як тут было напісана, рост эканомікі ускорыўся, як сцвярджае Белстат, а беларускія чыноўнікі ўвогуле разлічваюць на бурны рост эканомікі у Беларусі. Так, яшчэ адна цікавая навіна была пра тое, што за год колькасць плацельшчыкаў падатка на раскошу вырасла ў 6 разоў у Беларусі. Слухай, давай я з апошняга начну. Падатак на раскошу гэта наогул не сведчыць аб тым, што эканоміка здаровая. Вось абсалютна гэта якраз адваротнае, просто адваротнае, тое, што у вас багатыя людзі зарабляюць больш, гэта сведчанне таго, што эканоміка ну як бы хварэе. Ну в России таксама за вайну хто мільярдэры расійскія алігархі зарабілі там кучу грошай за гэтую вайну. Яны сталі значна багацейшыя. Пытанне ж не ў тым, што у вас пытанне ў тым, як бы здаровая эканоміка гэта здаровы сярэдні клас, а не вось тое, што падатак, колькасць плацельцаў падатку на роскаш вырасла. Ну не, гэта абсалютна адваротнае. Там шмат усяго. Ну, ведаеш, мяне зачапіла вось цікава пра бітву за ўраджай. Я ўчора якраз там паглядзеў лічбы, там быў як бы даклад міністра сельскай гаспадарцы Лукашэнкі, падчас якога Лукашэнку не паказалі. Вось, а міністр дакладаў, потым расказваў пра гэты даклад у сваім кабінеце, а не ў гэтым палацы, але суть не ў гэтым. Дык вось, міністр сказаў, што мы зараз зноў ідзем на рэкорд па збору гэтага ўраджая, што будзе лепей, чым у мінулым годзе. І вось ён прывёў лічбы, як яно будзе лепей. І вось сярод гэтых лічбаў было, што яны збіраюцца сабраць, калі браць менавіта зерня, да, збіраюцца сабраць 7,5 мільёнаў тонн зерня. Ну ты ведаеш, што ў нас у зерня запісваюць рапс, да, ну як бы таму што ну як бы каб болей было, да, вось ну рапс гэта таксама зерне, гэта такое батанічнае адкрыццё, якое зрабіла Міністэрства сельскай гаспадаркі Беларусі яшчэ колькі гадоў таму. Ну дык вось, яны разлічваюць, што яны менавіта зерня, вось яны так рэдка даюць гэтую разбіўку, а вось сказаў, што менавіта зерня яны разлічваюць сабраць 7,5 мільёнаў тонн. І што гэта будзе лепей, чым у мінулым годзе было, што мы там рэкорд зноў ставім. Я паглядзеў, колькі яны сабралі ў мінулым годзе. У мінулым годзе было 9 мільёнаў тонн. Ведаеш? Зерня. Але ён все роўно расказвае, што 7,5 у гэтым годзе гэта болей, чым 9 мільёнаў у мінулым годзе. Ну, ведаеш, гэта як у той сцэнцы, да, там учора былі сёння па 3, а учора былі па 5, ну, большие, а сёння па 3, ну, маленькія. Вось, ну, вось гэта нешта такое. Вось гэта пра гэтыя рэкорды і пра гэтыя лічбы, якія нам расказваюць пра вось гэтыя рэкорды. Ну, пагадзіся, пустых паліцаў у крамах няма? Слухай, ну, пустыя паліцы гэта ўжо зусім, як бы, ну, як сказаць, калі у вас пустыя паліцы ў крамах, то ўжо позна казаць пра нейкі эканамічны крызіс. Трэба казаць пра эканамічную катастрофу. Давай на завяршэнне. Мяне просто ўразіла, не паспелі мы ні з кім іншым абмеркаваць, так што табе ўсе, как говорится, карты ў рукі, раскажаш, адкуль гатовілася нападзенне.
днямі некалькі дзён таму адзін з беларусаў запісаў такі зварот, выступіў супраць рэкламы казино. Що, маўляў, ну как бы ўсё ж таки лудаманія справа вельмі і для чалавека, і для сям'і, і для здароўя, і для жыцця не вельмі добрае, што трэба ўсё ж таки неяк абмежаваць і гэтак далее. Мы памятаем яшчэ до 20-го года казино вон табе па ўсім Мінску у самым цэнтры. До 20-го году рэкламы столькі не было. Ну, казино сабе стаялі, можа рэкламы стока не было, але суть не ў гэтым. Ну, высказаўся чалавек, што ён как бы за абмежаванне рэкламы казино. Ну, высказаўся і высказаўся. І тут вылазяць прапагандысты на дзяржаўным тэлебачанні, прайм-тайм, і кажуць, не надо лезть не туда, даже из самых лучших побуждений. Куда лезть не надо, я бы добавил. И то бок это вот этот вот золотое перо выскочило с такими своими тлумачэннями. И то бок как? Вот як это разумець? Слухай, ось гэта не надо лезть не туды, мне нагадала, як я калісьці размаўляў там пра нейкія такія схемы мутныя пра нафту, там як нафту там мы атрымоўвалі нафту з Расіі, там нешта вырабляліся. Я падышоў там да гэта кіраўніка Белнафтахіму, там яму задаю вось гэтыя пытанні, там тое сёе, вось тут тое пішуцца, а вось тут гэта пішуцца, мне кажа, так гэта ж так мне так кажа, Андрей, я ў гэта не лезу, і вы ў гэта не лезьце. Кіраўнік Белнафтахіма про нафту, вось мне такое сказаў. Дык вось, ну мы ж ведаем, што гэта казино, каго трэба казино. Ну як бы мы ж ведаем, хто зарабляе на гэтым казино. Мы ж ведаем, што сям'і трэба чымсьці карміцца. Ну што сям'я... Такое чуем, што сям'я корміцца ўвогуле, з чаго толькі не корміцца. Сям'я з усяго корміцца, але ну слухай, ну казино гэта святое, гэта ж хуткія грошы, гэта шмат грошай. Ну таму не дзіўна, я сур'ёзна кажу, до 20-го года столькі рэкламы казино у Мінску не было. Вось калі я ў 23-м з'язджаў, гэта было ўжо нашмат больш, яна ўжо была ўсюды. А зараз, як я гляжу, калі вось мы бачым нейкія кадры з Мінску, то ну гэта наогул жах, таму што ну просто яна паўсюль. Таму што трэба зарабляць грошы. Ну слушай, ну усе зараз там, уся сям'я зараз зарабляе грошы. Яны зарабляюць на ўсім, таму што ведаеш, папа старэнькі, трэба паспець зарабіць як мага болей, пакуль мы можам гэта зрабіць сабе дазволіць. І таму, канешне, вось гэтыя галасы забараніць рэкламу казино, ну гэта просто антыдзяржаўныя прызывы, я б сказаў. Просто антыдзяржаўныя. Ну тогда, если он праз удзел у выборах імкнуўся здзейсніць антыканстытуцыйны пераворот, то замахнуцца на казино... Гэта просто дыверсія супраць сям'і. Вот мне просто я не процитовал до конца вот это вот все-таки надо из самых лучших побуждений не надо лезть, и там далее идет надо туда, а вот куда надо лезть, как-то товарищ муковозчик не потлумачыў. Ён-то ведае, куда туда надо лезть, наверное. Слухай, я нават не буду зараз, ну у нас все ж таки прыстойная программа, я не буду тебе казаць, куды ведае лезь муковозчыкі, куды ведае трэба лезть. На гэтай пазітыўна-цнатлівай ноце мы закончым наш эфир с Андреем Махоўскім. Заходзьце на YouTube канал Беларусы і рынок, глядзіце праграму Оптымум. Ну і не забывайце подписываться як на яе, на гэты YouTube канал, так і на YouTube канал Еврорады. А на сёння мы развітваемся з вами. Дарэчы, ты такі не адказаў, у абменнікі бегчы ўжо позна? Та ніколі не позна, господи. Так что, калі ёсць чым, то ніколі не позна бегчы ў абменнік. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве Беларусь.